Слухачы курса «Гавары са мной па-беларуску» з любою да беларускай мовы. Пятро Зброўка, калі ласка. У любімай мове, роднай, наскай, ах, якія словы, калі ласка. Як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята, калі ласка ў хату. Бульба, смажаніна і каўбаска. Пакаштуйце людцы, калі ласка. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня заскварчыла ў печы, ты і чарка бліснула дарэчы. Сказаў я, дарагой дзяўчыне, калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем мы прыгожае, все з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з небёсамі размова, калі ласка тёплый дождь вясновы, і не вельмі буйны, і не рэдкі, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш зварот бясконцы. Мы гаворым ранішняму сонцу. Калі ласка, сонца, выйдзі з хмары, радасцю аблашчы нашы твары, ты ўздымі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы шчырыя і ветлівыя словы.